Заробак 800 рублёў. Не за месяц, а за один день. Столькі зарабляе Лукашенко, які не траціцца ні на жытло, ні на ежу, ні на транспарт. А якая ў яго будзе пенсія? $2. Такую пенсію з 1999 года атрымліваў першы кіраўнік незалежнай Беларусі. У 2015 годзе праз інфляцыю, дэнамінацыю і асабістае рашэнне Лукашэнкі не індексаваць пенсію Шушкевіча, яна стала складаць 20 центаў. А помните ту дикую инфляцию и девальвацию нашей валюты? Прыняў Лукашенко і рашэнне наконт сваёй пенсіі. Не менш за 17 000 рублёў. Ягоная пенсія заўсёды будзе роўная акладу новага прэзідэнта. Калі прэзідэнцкі заробак павысіцца, то павысіцца і лукашэнкаўская пенсія. Вот пенсии – это святое. Хаця на што яму тая пенсія? Вот деньги я ненавижу. Некалькі гадоў таму лукашысты прынялі закон, што на выбар любой нерухомасці зямлю бясплатна перададуць свайму правадыру-пенсіянеру. А яшчэ ў яго будуць асабістыя памочнікі, прэзідэнцкая медыцына, бясплатная сувязь і транспарт. Безлимитный проездной документ. На пенсию пойду, уже в метро буду ездить с этой карточкой, да? Да. А як будзе ў вас? Пра будучых пенсіянераў Александр Рыгорович таксама клапоціцца. Напрыклад, у 2017 годзе узняў пенсійны ўзрост. Тады адразу паведамілі, што гэта не канец. Сохраняется маневр для дальнейшего повышения, если это будет необходимо. Летась здарыўся выцек, што плануецца падвышэнне пенсійнага ўзросту яшчэ на 2 гады. Беларусы абурыліся і гэтую ініцыятыву адклалі. Пока. Этот вопрос не рассматривается на данный момент. Але цяпер ізноў загаварылі пра падвышэнне пенсійнага ўзросту. І сёе-тое пачалі ўжо рабіць. Месяц таму прэм'ер-міністр Александр Турчин падпісаў пастанову, паводле якой прадстаўнікі больш як 800 прафесіяў не змогуць скарыстацца правам на датэрміновую пенсію за працу ў шкодных і цяжкіх умовах. На пенсию мы никого отправлять не собираемся. А ўсё праз тое, што ў фондзе сацыяльнай абароны не стае грошай на пенсіі. Тебе до пенсии как до Господа Бога. Ёсць і яшчэ адна прычына – Расія, з якой Беларусь цяпер уніфікуе заканадаўства, перадусім у працоўным праве. У 2028 годзе там мае завяршыцца пенсійная рэформа, паводле якой жанчыны будуць выходзіць на пенсію ў 60 гадоў, а мужчына ў 65. Только новых могилок. 40, 50. Мало кто до 60 доживал. Так хочется спросить у этих правителей. Люди, сходите на кладбище, посмотрите, во сколько люди умирают. Может, только потом вы поймете, что не надо вот эти ваши законы о повышении пенсионного возраста. Калі ўлічыць сярэднюю працягласць жыцця беларускіх мужчынаў, то плёнам сваёй шматгадовай працы, пенсіі яны змогуць пакарыстацца гады 4. Рыбу в кармане нет. Что мы на тот свет заберем эти деньги? На той свет і Лукашенко сваю пенсію не забярэ. Зато ён паклапаціўся, каб кожны чалец ягонай вялікай сям'і, акрамя сваіх доходаў, пажыццёва кожны месяц атрымліваў выплаты роўныя прэзідэнцкаму заробку. Толькі таму, што яны сваякі Лукашэнкі. У меня есть дети, у меня есть внуки. Это главное. Может, это пафосно звучит, но я об этом думаю. Жанчын-пенсіянерак у Беларусі ў разы больш, чым мужчынаў. Таму, каб больш сэканоміць на пенсіях, замест падвышэння пенсійнага ўзросту для мужчынаў разглядаюць магчымасць выраўняць узрост выхаду на пенсію да 63 гадоў для ўсіх. Што вы пра гэта думаеце, пішыце ў каментарах пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайв, ды пастаўце нам, калі ласка, лайк.